у нас існує такий цікавий симбіоз, то бок і хрысціянства, і язычніцтва. Ну, самы галоўны момант праваслаўка, яны прыгожыя ці не? Любая адметнасць любога нячысціка ў тым, што яны заўсёды босыя, з непакрытай галавой. І яны празмерна валасатыя. І у вяскоўцаў, у дзяцей, прынамсі, ўжо ён ператварыўся ў казачнага персанажа, які жыве на балоце, ім ужо страшылі дзяцей. Правілы паводзінаў леса ў нас рэгламентуюць нячысцікі, которые жывуць у лесе. Правілы паводзінаў на вадзе тое самае. І нават дома. Сябры, прывітанне, гэта падкаст «Гістфак» на Палатно Медыа. Сёння мы пагаворым пра сусвет міфаў, духаў, пра такую ніжэйшую дэманалогію, пра багнікаў, палевікоў і розную іншую нечысць, такіх нечысцікаў. Як гэта было, дзе оно надумана, прыдумана, а дзе ўжо зменена даследчыкамі да непазнавальнасці. З вами Алесь Кіркевіч і Дар'я Палынская, таму што лепшых ведоўцаў мы не знайшлі. Прывітанне. Адразу першае пытанне. Вось старажытны чалавек, вось ён бачыць лес, бачыць поле, бачыць багну. Навошта яму гэты весь свет насяляць нейкімі духамі, пачварамі, нейкімі істотамі? Для чаго? Ну, вось навукоўцы сфармулявалі такую ідэю, што міф, ён першапачаткова быў такой заменай навуцы. Ты прыдумляеш міф, каб патлумачыць нейкую з'яву, пра которую табе трэба яшчэ заадно і папярэдзіць. Умоўна, калі вось цябе папрасіць патлумачыць, што такое навальніца, напрыклад, ты там пачнеш капацца ў галаве там атмасфернай масы, там бла-бла-бла. Просто чалавек рабіў проста, вось нешта грыміць, окей, гэта Бог гневаецца, напрыклад, да? І далей ён ужо расказвае канкрэтныя ўказанні, тыпу не бегаць, там сядь спакойна, каб не прывабіць да сябе ўвагі. То бок, гэта такая думка патлумачыць навакольны свет, прычым максімальна чётка, магчыма, часам крывава, таму што мэта і запужаць. Як бы міфы яны для дарослых і для дзяцей, але як бы галоўная ідэя гэта вот сфарміраваць чёткую карцінку чёткіх правілаў. То першая прычына рацыянальная атрымліваецца. Ну, абсалютна. Чыста практычна. І прычым ва ўсіх вось міфах, у тым ліку і пра нячысцікаў, бо яны самыя распаўсюджаныя, у іх заўсёды ёсць такое рацыянальнае зерне. Вот, напрыклад, калі ты бачыш віхор на вуліцы, на дарозе, калі ты ідзеш, проста там віхор, вецер завівае, да. Гэта чортава вяселле, не лезь. І там канкрэтнае прадпісанне: схавайся, пераляжы, можаш кінуць туды ножык ці тапор, убачыш там кроў потым, але калі гэты віхор, туды не сунься. Ну, то бок, гэта вельмі рацыянальна. Першая частка так, а пра ножык і тапор, это ўжо здаецца Ну, слухай, традыцыйны чалавек, ён крэатыўны. Ён все-таки хоча пазнаваць сусвет. Вось, ну, так абсолютно з усімі. Правілы паводзінаў леса ў нас рэгламентуюць нячысцікі, которые жывуць у лесе. Правілы паводзінаў на вадзе тое самае. І нават дома. Ну, як бы... Ну, і кожная стыхія, кожная зона мела сваіх адказных, управляючых умоўна. Абсолютно кожная. На вадзе, ці можаш іх пералічыць, назваць па імёнах? Ну, пералічыць, напэўна, будзе не так цікава, просто вот умоўна, адкуль ввогуле ўзяліся нячысцікі, да? Паводле, у нас мы не ведаем, як гэта тлумачылі людзі да хрысціянскай эпохі, але пазней была такая легенда, што вось яны былі анёламі, потым, калі яны спрабавалі зрабіць такі бунт супраць Бога, ён іх скінуў, і там, дзе яны пападалі, там яны і сталі асвойваць гэтую прастору. Хіба пазнейшая такая хрысціянізаваная версія? Абсалютна, але іншых у нас няма. Ну, то бок, яны ёсць розныя, але збольшага яны ўсе веруюць з таго, што яны ўпалі з неба і там ужо асвоіліся. Вось, і у нас няма нейкай такой дакладнай класіфікацыі пра нячысцікаў. То бок, нельга сказаць, што вось лясныя там, або тыя, которые жывуць у хатняй прасторы, у нейкай культурнай прасторы, яны ўсе аднолькава выглядаюць. Няма. У кожнага народу, ў прынцыпе, у міфалогіі знойдуцца падобныя сюжэты, і от Беларусь не выключэнне. Кожнай вёсцы, кожнай мясцовасці могуць быць свае ўяўленні. Ну, таму што хтосьці пачаў гэтую тэму, так, а хтосьці далей працягвае. Далей абрастае там нейкімі дэталямі, сюжэтамі. Вось. І з гэтага, дарэчы, тое, што мы не можам вывесці, там, што былі там нячысцікі ўсе татальна дрэнныя. Не. Тыя, которые жылі бліжэй да чалавека, яны былі нават, можа быць, чымсьці дапаможныя. Іншыя, напрыклад, нячысцікі, которые жывуць там у лесе, у пушчы, там, не знаю, у закінутых будынках, яны не то, што нават дрэнныя, яны нейтральныя, яны займаюцца сваімі справамі. Але з імі можна дамовіцца, наколькі я разумею. З імі можна дамовіцца, так. По-рознаму, калі ты ідзеш у лес, напрыклад, калі ты чакаеш там, што лесавік можа цябе напужаць, запужаць і гэтак далей, вазьмі хлеба, вазьмі солі, прынесі ему пачастунак, прывітайся са мной у ўваходзе. Вось, калі ты ідзеш, напрыклад, у поле, да, тут уже такое, ты як бы можаш таксама прынесці нейкія дары палевіку, які там жыве. Палевік гэта таксама такі адзін з прикольных персонажаў, бо мне вельмі падабаецца, што летам ён хадзіў па палях, кантраляваў усё,
А зімой ён з іншымі палевікамі яны збіраліся і гралі там што-небудзь, там блыталі людзей, там мянялі ўказальнікі. Ну, такое дробнае, проста дробнае жульнічество. Вось. Карацей, і, напрыклад, калі мы ідзем у полі і можам там сустрэць русалак, то тут уже у полі, безумоўна. Я думаю, што это нешта пра ваду хутчэй. Пасля вадохрышча русалкі выходзілі з вады і жылі на полях. Бо вода была свінцоная, так, і у нас... Яны ў ёй не маглі ператрываць. Ну не, і плюс, ну навошта, яны там бавіліся, весяліліся, плюс звязваецца з русалкамі менавіта культ плодародзя, кшталту, чаму ўсё квітнее, русальны тыдзень, там вось траецкія дзеды, умоўна, вось гэты перыяд такой максімальнай вегетацыі, як кажуць даследчыкі, так, ён як бы звязаны з тым, што яны якраз такі выходзяць і напітваюць гэта ўсё. Гэта дзякуючы ім так адбываецца, вось гэты рост і квітнення. Ну пачакай, ты так сістэмна это ўсё расказваеш, няўжо гэта аднолькавая карціна, і што пад лунінцам, што пад дрысай, што пад чашнікамі. Няўжо па ўсёй Беларусі оно было вось так вось аднолькава больш-менш прапісана? Слухай, ці гэта ёсць моцныя лакальныя варыяцыі тых всіх верований? Гэта вельмі абагульненае веданне. У нас усе этнаграфічныя звесткі, яны збольшага грунтуюцца на нейкіх ранніх працах і на пазнейшых этнаграфічных даследаваннях. І потым яны ўжо так аднолькава неяк трошачкі спрабуюць падабраць нешта падобнае. Але ёсць такі даследчык Тимофей Вілін, у яго была праца па русалках менавіта, і там проста агромная варыятыўнасць. Як яны размаўлялі, як яны выглядалі. Вось ён апрацаваў проста мора матэрыяла і паспрабаваў там нават знешні выгляд там прааналізаваць мову, паводзіны, што яны могуць рабіць. Ну і гэта вельмі шмат варыяцый. Тое, што мы кажам, ну гэта вельмі агульная зборны вобраз. Ну, самы галоўны момант пра русалак, яны прыгожыя ці не? Дзесьці прыгожыя, дзесьці не прыгожыя. Бачыла такі запіс, вось з Полачыны, жанчына расказвала, што яна ішла з дачкой, яна была цяжарная, і вось там у жыце танчыла русалка. Яна была вельмі высокая, яна нават падумала, што яна была ў абцасах і вельмі прыгожая, з доўгімі валасамі. Нават на абцасах? Ну, дарэчы, пра валасы. Дзетак пужалі не хадзіць у поле, бо русалкі валасамі маглі іх задушыць. Ага. Так што валасы былі прыгожыя. Ну і зноў жа, это практычны момант, каб проста дзеткі не хадзілі самі ў поле, каб там не згубіліся якая-небудзь траса. І гэта працавала. Ну, то бок, ты будзеш больш баяцца таго, што на цябе нападзе хтосьці, чым проста некае гіпатэтычнае, што ты там патонеш ці згубішся. Ну, а вось працягваючы тут візуальную тэму, зараз ёсць ужо нейкія мастакі, якія это ўсё малююць, той жа Славук знакаміты, які сабраў 1 мільён прэміяў, ілюстратар кніг, і здаецца, вось гэтыя нячысцікі маюць нейкі іканізаваны знешні выгляд. Ці гэта зноў жа нейкая умоўнасць? Вот той жа лесавік, ці ён вялізны, ён ламае дрэвы, ці гэта маленькі там нейкі дзедок, нейкая пачварка, якая бегае і адказвае за лес? А як гэта вызначыць, калі ў нас ёсць там сотня розных запісаў, і ў адных ён вялізны, у другім маленькі дзядочак, да? У трэцім ён ідзе і змяняе свой рост, вось ён такі каля цябе, ён твайго росту, а далей ён становіцца ростам самыя высокія дрэвы. У трэцім, у чацвёртым, там пятым ён там яшчэ нейкі там у выглядзе жывёлы там, напрыклад, ці там зарослым хом, ці там зарослым. Гэтага няма. Ну, то бок, у нас максімальна такі вобраз можа быць рэгламентаваны, напэўна, можна сказаць пра дамавіка. Бо дамавіка часцей за ўсё бачылі такім набліжаным да чалавека, што ён мог выглядаць як гаспадары. Але любая адметнасць любога нячысціка ў тым, што яны заўсёды босыя, з непакрытай галавой. І яны празмерна валасатыя. Часам, дарэчы, калі вот трэба будзе адрозніць нячысціка, то яшчэ можна звярнуць увагу на ногі. Часам адна нага, напрыклад, левая нага можа ісці пяткай наперад. Ну, карацей, амаль хоббіты такія. То бок, да, гэта любая такая прыкмета, што яны вроде могуць быць і падобныя да чалавека, але нешта будзе з імі не так. Ну, добра, дамавік у меня асоцыюецца з дамавёнкам Кузі, я травмаваны савецкім кінематографам, мультыплікацыяй дакладней. Ну, а вось шмат якіх публікацыях сустракаюцца нават больш-менш дакладнае апісанне таго ж Зюзі, якога лічаць ці там не правобразам там Дзеда Мароза, нейкі такі вось зімовы дзед, які б'е жалезнай булавой па соснах, сосны трышчаць, у яго там нейкія там смаркачы вісяць, у яго барада, ён лысы, то бок там нібыта нават нейкія падрабязныя апісанні. Наколькі гэта адпавядае нейкай рэчаіснасці, наколькі гэта можна было знайсці на вёсцы ў нейкіх людзей, которые это памятаюць? Ну, фотаздымкі, выявы наўрад ці. А калі сур'ёзна? Ну, слухай, ёсць праблема, што ёсць агромная праблема беларускай этнаграфіі, асабліва датычна такой ніжэйшай дэманалогіі. Яна ў тым, што самыя прыгожыя вобразы, магчыма, стварыў Шпілеўскі.
Гэта быў даследчык, які зрабіў такі свой спіс нячысцікаў, там 52 імені было. І потым даследчыкі даказалі, што хіба ці не большасць з іх выдуманыя ім самім. А яны прыгожа распісаны, вот як Зюзя, там, да? Вось як Гарцукі, напрыклад, ці Меша, ці там Жалезная баба. То бок гэта канкрэтна прапісаныя вобразы. Да? Гарцукі і Жалезная баба. Не знаю, знаць не хачу, бо яны выдуманы. Не, ну, умоўна, гэта таксама. Магчыма, яны былі дзесьці ўзгадваліся, але акрамя яго іх ніхто не зафіксаваў. Ну, добра, але калі Шпілеўскі это сярэдзіна 19 стагоддзя, чаму не можам дапусціць, што тады людзі маглі старыя нешта памятаць, а ўжо да 20 стагоддзя оно просто вымылася, таму што людзі ўжо чыталі газеты, нейкія там іншае жыццё іх было. Я думаю, тады было бы больш згадак і нейкіх перакросных згадак з іншых міфалогій. І ўсё-такі так лёгка яно не знікае. То бок мы можам казаць, што ў нас знік пантэон, але беларусы не мелі ніколі такога стаўлення да пантэона, што вось гэта Бог, ён цэнтральны, ён над усімі намі, мы будзем яму пакланяцца. Ну, то бок не, яны ўспрымалі тых же самых нячысцікаў, багоў, як сваіх, роўных. Просто яны трошачкі іншыя валодаюць большай уладай. То бок яны з імі дамаўляліся. Яны маглі выступаць супраць іх нават. Да? Вот калі там ішоў паморак у вёску, дзяўчаты маглі апахаць вёску, да? І тым яго не пусціць. Яны маглі з ім змагацца, як з хваробамі, напрыклад. Ну, і гэта окей. Што важна? Напрыклад, да таго, што я лічу, што не маглі проста не знікнуць. Калі беларусы сутыкнуліся з хрысціянствам, яны перанеслі хрысціянства у сваю веру да гэтага. Это наслаенне, умоўна кажучы, што старыя сэнсы не знікаюць, у нас існуе такі цікавы сімбіёз, то бок і хрысціянства, і язычніцтва. Зноўку ж сустракала такі запіс, што калі ты пераязджаеш у новы дом і хочаш, каб дамавік прыйшоў, то спачатку ты запрашаеш бацюшку, а потым ты запрашаеш дамавіка. Галоўна, каб яны не сустрэліся, так? Але гэта проста максімальна паказальна. З аднаго боку у нас ёсць і царква, і вось і ўжо такая базавая рэлігія. Тое самае, напрыклад, было пра хлеўніка, альбо, пра хлеўніка, бо калі ён раптам пачынае шкодзіць жывёле, бо апрыёры мае апекавацца ёй, але калі раптам яму нешта не падабаецца, то тады можна прынесці грамнічную свечку, так, і люстэрка. Як розныя варыянты. І ён туды не зможа зайсці, нячысцік не зможа зайсці, калі гарыць грамнічная свечка ў хляве. Той же самы дамавік. Дамавік ён хутчэй больш такі прыязны. Лазнік, то бок дух, які апекаваўся лазняй, ён, дарэчы, нават і не скажу, ці быў ён звязаны з хрысціянствам, але заўсёды, калі ты адчуваеш, што ёсць нейкая пагроза, нішто не зашкодзіць перахрысціцца і пару разоў прачытаць малітву. То бок все працуе ў звязцы. Ну ясна, але мне цікава таксама гісторыя эвалюцыі і нейкай такой замены гэтых вераванняў, вырнемся замены персанажаў. Я патлумачу, у меня была гісторыя ад маёй бабулі стрыечнай. Наказала, што іх была вёска, а это Віцебшчына, Полаччына нават. І там было балота, і казала, што там жыў Валасень і жыў поп Гапон. Вось, а які поп Гапон? Вядомы гістарычны персанаж поп Гапон, рэвалюцыя в Петербурзе 1905 года. І я потым разабраўся, што яе бацька, мой прадзед, працаваў в Петербурзе на заробках разам са сваім братам. І, магчыма, ён прывёз гісторыю пра нейкага папа Гапона, які там нешта натварыў. І у вяскоўцаў, у дзяцей, прынамсі, ўжо ён ператварыўся ў казачнага персанажа, які жыве на балоце, і ім ужо страшылі дзяцей. То бок, калі гэта 1930-е гады, то ці не магло проста шмат генерацый такіх персанажаў змяніцца, пачынаючы з 15-16 стагоддзя. І кожная эпоха прыносіла нейкія такія свае змены, ўрэшце рэшт да нас і дайшлі адныя дамавікі і лазнікі, а раней, можа быць, было значна нешта больш цікавае. Цалкам можа быць, але не трэба забываць, што беларуская традыцыйная культура, пра которую мы размаўляем, яна, в прынцыпе, вельмі такая закрытая. То бок гэта не тыя людзі, которые актыўна прымаюць нешта новае, вандруюць і гэтак далей. Гэта, в прынцыпе, такая вельмі ўстойлівая супольнасць, якая, дзякуючы гэтаму, і захавала гэтыя моманты. Але, зноўку ж, мяняецца ландшафт, тыя самыя французскія пахаванні, курганы з'яўляюцца. Шведскія магілы, французскія, царскія. То бок нешта новае, безумоўна, прыносіцца, нешта новае. Пытанне, наколькі яно затрымліваецца. Цікава, напрыклад, што зараз таксама даследчыкі кажуць, што гэтыя нячысцікі, яны таксама трохі трансфармуюцца. То бок,
На вёсцы, напэўна, яшчэ можна сустрэць кагосьці, хто ў гэта верыць, але збольшага цяпер у нас гараджане пачынаюць верыць там часам у палтэргейстаў якіх-небудзь. Ну, это верования, напэўна, весь час эволюцыянуюць, але мне здаецца, што вот у сучасным свеце все эти нечысцікі ўспрымаюцца выключна як полтергейст, як героі фільмаў, трылераў, маўляў, некая аномалія некая адбываецца, з якой невядома ці можна дамовіцца. То есть это уже новая прызма кинематографа, прызма кніг. Ну, на жаль, прызма гарадской прасторы, ўрэшце рэшт. На жаль, гарадская прастора перамагае, і што найгоршае, мы нават не можам захаваць нават астаткі вось гэтых звестак, напрыклад, пра тых же самых нечысцікаў, якія вось былі яшчэ ў канцы 20-го стагоддзя, да? Ну, бо папросту людзі сыходзяць, а этнаграфія вельмі слаба развіваецца ў гэтым плане. Ну, добра, але ось на долю тваіх этнаграфічных экспедыцыяў ці выпалі нейкія цікавыя назіранні такога кшталту, ці ўжо в нулевых десятых годах не можна было заспець людзей, которые, загінаючы пальцы, маглі табе пералічыць, хто дзе жыве, дзе русалкі, дзе багнікі. Ужо не. То бок заставаўся дамавік як самы трывалы. Вось гэтыя вераванні пра лесавіка яны толькі нормай засталіся, то бок правіламі паводзінаў. І іншыя таксама кшталту там вось лазні нельга, але чаму людзі ўжо не могуць адказаць. Мы, дарэчы, у нейкім з падкастам аўдыё яшчэ з табой размаўлялі пра гэта, пра забабоны мы размаўлялі. Да, вось гэта студзе пагрукаць, паплюваць, да. Ну, это жывое зараз, абсолютно. Да, але мы ўжо не верым, што там чорт сядзіць за гэтым, і мы яго гэтым прагонім плівком, да, там умоўна, або там яшчэ што-небудзь. Ну, то бок, духі знікаюць, але, што цікава, трошачкі ўяўлення пра іх у нас застаецца. Ну, это хутчэй рытуал, міфалагічнае мысленне, як ты зараз заходзіш у аўтобус, табе трэба картку для чагосьці прыхіліць і заплаціць. Так сама ты сплёўваеш, калі ты чуеш нешта недобрае альбо непрыемнае ў сябе. Дарэчы, пра чорта. Чорт гэта асобны персанаж вот ад усіх гэтых дамавікоў, лазнікаў ці як? Ну, ён дакладна не з ніжэйшых гэтых. Ён ёсць паўсюль. Да? Я б сказала, што ён так нават нешта на ўзроўні богоў. Ну, бо ён як бы галоўны апанент Бога. Так, ён жа замінае яму ствараць свет і наводзіць там парадак. Это ўжо ў парадак. народнай хрысціянскай міфалогіі. Да. То бок, і ў чорта ёсць вельмі шмат памочнікаў, вось яны ўжо могуць быць тэарэтычна. Ну, зноўку ж, ці не на ўзроўні гэта міфатворчасці, але там вось там хіхітуны розных, там вось гарцуны, таксама, па-мойму, з разраду такіх дробных чарцей. Кшталту, што з аднаго боку вось яны такія чарцяняткі, вось гэтыя маленькія, яны могуць быць як нечысцікі, але чорт у суме гэта вобраз такі больш ужо на ўзроўні ваўкалака або ведзьмы. Ну, мне здаецца, важнае пытанне, што бы ты раіла людзям пачытаць, а яшчэ больш важна, што бы ты не раіла людзям чытаць на гэтую тэму, таму што я разумею, што шмат зараз інсінуацыю, маніпуляцыю і нават не кабінетнай міфалогіі, а такой прамысловай міфалогіі, калі ты пішаш, каб пісаць і проста нахапаўшыся тут і там спрабуеш нешта наваяць. Давай да дваротнага. Ну, давай да дваротнага. То бок, мне вельмі ёсць вялікі спадзеў пра тое, што даследчыкі этнографы, которые ёсць такія крытычныя, з нармальнай верыфікацыяй крыніц, яны ўсё-такі зробяць нейкі падручнік універсальны, там нават сваю энцыклапедыю, што заўгодна, дзе вось адсякуць вось гэтую міфатворчасць. Вот, напрыклад, у нас вось гэтае язычніцтва старажытных беларусаў, да, здаецца, ўсё ідзе окей, нармальна, але напрыканцы кожнага раздзела там дададзены штосьці, ну, такое ўжо дзікае. Вельмі таксама хацелася б, каб, напрыклад, мастакі сучасныя, яны таксама трошачкі, ну, не малявалі тых, хто, як бы, такі скептычны, бо як бы людзі не хочуць разбірацца, ці то гэта літаратура, ці то гэта сапраўды этнаграфія. І вот літаратура ў гэтым плане трошачкі пашкодзіла этнаграфіі, бо там вось Алей Шамак, Владзімир Васілевіч, Ненадавец, напрыклад, яны узялі ўсю гэтую гісторыю там таго Шпілеўскага, нешта такое спрэчнае і проста прыгожа пісалі. А людзі спрымаюць гэта як нейкі факт. О, у нас былі гарцукі, Меша, вон там жалезная баба. Ну, можа быць, гэта і добра, але гэта ўжо новая, ну, этнаграфія, это не тое, што у нас было. Ці можна падвесці нейкі вынік пад гэтым усім? Ці ёсць яшчэ куды развівацца, ці проста варта адсекчы лішняе, сістэматызаваць і закрыць? Ну, цікавіцца гэтым дакладна варта, бо як бы там не было, сучасны свет, ён все-таки вельмі шмат мае гэтых рудыментаў, проста мы не звяртаем, можа быць, на іх часам увагу. Сябры, дзякую. Гэта был праект «Гістфак» на Палатно Медыа. Дар'я Палынская, Алесь Кіркевіч. Калі вам трапляліся ў жыцці жалезныя бабы, гарцукі, лішакі і іншыя цікавыя стварэнні, пішыце на нас у каментарах. Ну, а таксама, можа быць, падзяліцеся, якія кнігі вы чыталі, а мы ў каментарах раскажам, што чыталі мы, што трэба чытаць, а што чытаць не трэба.
Да побачення. Да побачення.